Калі гаварыць пра палітычныя погляды Максіма Богдановича, то варта спачатку закрануць сям'ю, якой ён нарадзіўся. Бацька Максіма Богдановича, Адам Ягорович Богданович, быў знакамітым этнографам, публіцыстам, але акрамя таго яшчэ актыўным удзельнікам партыі «Народная воля». Гэты свабодны дух, дэмакратычны дух заўсёды прысутнічаў у сям'і і ў выхаванні, і ў стасунках паміж сябрамі. У першую чаргу я маю на ўвазе бацьку, але гэты вольны дух, гэтая атмасфера пераносілася і на бліжэйшае атачэнне ў сям'і. Таму не дзіўна, што калі Расію захлынула першая расійская рэвалюцыя 5-7 гадоў, маленькія Богдановичы актыўна ў яе ўключыліся. У першую чаргу гэта быў ужо падлетак Вадзім Богданович. Ён стаў сапраўдным лідарам ніжагародскай моладзі. Даволі ўплывовай асобай не толькі ў ніжагародскай гімназіі, якая таксама моцна бунтавала, але ўсёй гарадской моладзі ў Ніжнім. Ёсць такі цікавы факт, што для правядзення невялікага сабрання, невялікага мітынгу удзельнікі яго збіраліся на лодках пасярэдзіне Волгі. І там праводзілі свой сход, каб іх не арыштавала паліцыя. Таксама ў сям'і згадваецца такі выпадак. Вадзім называў сябе камуністам-анархістам. І падчас адной такой эмацыйнай прамовы ён абвесціў свой палітычны статус і разарваў на сабе вопратку, жадаючы паказаць чорную кашулю. Праўда, ці то за эмоцыямі, ці то за яшчэ чым, ён забыўся, што гэтым разам не апрануў гэтай самай кашулі. І крышачку зніякавеўшы, уцякаў ад сваіх блізкіх, каб пераапрануцца. Максім хацеў быць падобным на свайго старэйшага брата, таму неўзабаве ў яго на стале з'явіліся кнігі тэарэтыкаў анархізму Прыдона, Фур'е, Эцбахера. У пэўнай ступені ён таксама падключыўся да рэвалюцыйнай дзейнасці. Але трэба ўяўляць узрост чалавека, яму тады было ледзь 14 гадоў, і часцей гэта праяўлялася ў парушэнні школьнай дысцыпліны альбо нейкіх спробах спыніць навучальны працэс. Так, аднойчы у знак пратэсту супраць рэпрэсій старшакласнікаў Максім Богданович падбухторыў свой 4 клас гімназіі. Сарваць урок на дошцы напісалі «Далой Макаренка». Гэта быў не той знакаміты педагог, але выкладчык з гімназіі Максіма Богдановича. Запэцкалі мэблю, крэсла закінулі на дошку, на якой якраз такі гэты надпіс быў зроблены. Быў невялікі скандал, праўда, педагог з разуменнем паставіўся да патрабаванняў сваіх вучняў. Урокі перанеслі на пэўны час. Праўда, неўзабаве яны аднавіліся. Важны ўспамін, які згадвае бацька, гэта выбух, які адбыўся ў гімназіі 19 і 20 кастрычніка 1906 года. Наколькі быў уцягнуты ў гэтую справу Максім Богданович, сказаць цяжка. Прынамсі, дакументальных сведчанняў пра гэта няма. Але Адам Ягорович Богданович казаў, што Богданович Максім меў дачыненне да гэтай справы і замятаў сляды за сваім таварышам Крыловым, які быў найбліжэй да выканання гэтага самага выбуху. У печку закінулі вялікую бляшанку з порахам, ну і гэтую печку, конечно, разнесла на кавалкі. Павыбівала вокны, дзякуй Богу, ніхто не параніўся. Бацька кажа, што Максім Богданович быў добрым таварышам і якраз такі прыводзіць у прыклад гэты выпадак. Тады, калі трэба было ўступіцца за чалавека, ён гэта рашуча зрабіў. Такія паводзіны братоў Богдановичаў паслужылі праблемам пры пераводзе з Ніжняга Новгорада ў Яраславль. Чыноўнікаў пераводзілі аўтаматычна пераходзілі ў іншую гімназію і дзеці, але неўзабаве, калі прыйшлі дакументы, характарыстыкі на братоў Богдановичаў,
дырэктар Яраслаўскай гімназіі Верыгін рашуча адмовіўся прымаць такіх вучняў. І потым, калі ён быў вымушаны гэта зрабіць, і калі адбыўся першы скандал, калі Богданович выступаў супраць сваіх настаўнікаў, ён крычаў Адаму Ягоровичу: я же говорил, что так будет. Рэвалюцыя дайшла, наступіў цяжкі час, калі гайкі ў расійскай імперыі заціскаліся, да і у Богдановича ўжо з'явіліся іншыя інтарэсы. Ён зацікавіўся паэзіяй, усе свае сілы аддаваў менавіта на яе. Цяжка вызначыць палітычныя погляды Максіма Богдановича ў той перыяд. Знаёмы Максіма Богдановича Імшэннік казаў, што ў пару яго супрацоўніцтва з яраслаўскай газетай «Голас», якая з'яўлялася кадэцкім органам такой ліберальнай буржуазіі Ярослаўля, Максім блізка сайшоўся з рэдактарам газеты. Яны мелі працяглыя размовы, гулялі ў шахматы разам, і ён сцвярджаў, што Максім таксама стаў кадетам. Праўда, праяў гэтага у творчасці, у яго публікацыях альбо біяграфіі мы не знаходзім. Яшчэ адным сведкам прыналежнасці Максіма да пэўнай партыі быў Антон Луцкевіч. У адной са сваіх работ ён сцвярджае, што падчас прыбывання Максіма ў Мінску ў 1916 годзе ён далучыўся да беларускай сацыялістычнай грамады. І зноў жа, дакументаў мы не маем, і гэта можам прыняць толькі як гіпотэзу. Калі будуць новыя факты, мы можам ўжо тады з упэўненасцю казаць, што Максім Богданович з'яўляўся чальцом гэтай партыі. Што датычыць ідэйнай філасофскай платформы, на якой стаяў Максім, то тут варта назваць два прозвішчы – Міхайлоўскі і Ножан. Гэта філосафы, навукоўцы, нігілісты сярэдзіны і другой паловы 19 стагоддзя, якія асаблівую ролю надавалі індывідуалізму, развіццю асобы, бо яны лічылі, што менавіта індывідуалістычны падыход можа дазволіць скласці ў выніку гарманічнае грамадства. Сума яркіх індывідаў, але не маса людзей, аб'яднаных агульнай ідэяй. Пэўныя пацверджанне гэтаму мы знаходзім у артыкулах, якія Максім прысвячаў Ножану і Міхайлоўскаму, а таксама ў адным успаміне. Гэты успамін не атрыбутаваны, мы не ведаем, хто яго пакінуў, але па фактаграфію ёй прадстаўлены гэта быў самы блізкі чалавек з атачэння Максіма ў мінскі перыяд жыцця. З вашага дазволу я зачытаю гэты ўспамін. Вельмі цікавая рыса была ў Богдановича. Я ўперад не заўважыў і не зразумеў нават, чаго ў ім, але пасля ён сам не ўсё выясніў. Раз неяк гаварылі мы, ходзячы над нямігаю, аб рэчах палітычных. Я, кажа, не прызнаю самаахвяры, не прызнаю службы ідэі. Я раблю тое, што мне міла, і дзеля таго раблю, каб мне было добра. Я хачу шчасця для сябе. Гэта даволі яркія словы, і пасыл іх зразумелы, але словы і справы часта не супадаюць. І калі паглядзець на пазіцыю Богдановича, якую ён выказваў у сваіх публіцыстычных творах, як, напрыклад, у матэрыяле яшчэ ў Яраслаўле, прысвечанай ахвярам Першай сусветнай, інвалідам, якіх было процьма у гарадах расійскай імперыі, Максім кажа, што грамадства не павінна заставацца ў баку ад іх праблем. Ён сцвярджае, што дзяржава зрабіла шмат для таго, каб ім дапамагчы, але яшчэ болей мусіць зрабіць страна, то бок нейкія ініцыятывы знізу, што людзі самі мусяць клапаціцца аб тых, хто патрабуе дапамогі і апекі. Мы ведаем даволі кранальны факт пра тое, што Максім, жывучы ў Мінску, не ўжываў гарбату з цукрам.
Ёсць некалькі сведчанняў таму і ад Змітрака Бядулі, і ад Зоські Верас. Пэўны час гэта вельмі здзіўляла атачэнне Максіма. І аднойчы нават падсунулі яму тайком падсаложаную гарбату, на што ён вельмі абурыўся і потым патлумачыў, што ён не мае маральнага права піць салодкую гарбату альбо есці якія прысмакі, калі такая колькасць дзяцей пакутуе ад голоду. Неўзабаве ён прынясе ў беларускую хатку вялікі мех цукру, які назбіраўся за пэўны час, калі ён атрымліваў, дакладней, не атрымліваў свой паёк. Як мы бачым, часта чалавек прамаўляе адно, а справамі даказвае зусім іншае. Гэтая яркая гуманістычная антываенная пазіцыя прасочваецца і ў яго вершах. Чаго варты хаця б яго знакаміты твор «Я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы». І ён завяршае яго такімі радкамі. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор.